сябры! А я новую книжку разглядаю. Вось, казки народов свету. Что, так само зацікавились? Тады сядайте утульней, бо я уже починаю читать. Стоп! Стоп! Без стопа нічого не починать. Топочка, привітання, ти якраз у час. И тебе салют, Буслик. Ух ты! Казки народов свету? Это я удало пришел. Так, можем починать? Давай! Так, китайская народная сказка. Починаем. Китайская, вояк, ну слухаю. Жили-были по соседстве у лесе сорока и ворона. И однойчы яны посварыліся, не подзяліўшы маленькое зярнятка. Одно маленькое зернятко? Так. Кожная з птушек сцвярджала, што знайшла яго першай і не хацела саступаць. Так, и что далей? Зараз дазнаемся. Паднялі яны крык у лесе, а потым увогуле пачалі біцца, не заўважыўшы, як страцілі тое маленькае зярнятка. Выдают. А побач на дрэве сядзеў кажан, які назіраў за імі, а падчас бойкі незаўважна спусціўся і з'еў тое зярнятка. Менш трэба было ім сварыцца. Ага. А потым кажан наогул весела спяваючы пачаў лётаць туды-сюды па лесе, быццам ні пры чым. Вось шкоднік, нездарма гэтых кажаноў усе недалюбліваюць. І ты таксама? Я наогул іх баюся. На самой справе? Яшчэ як. І гэта тое, што трэба. Слухай далей. Так, з тых часоў сорока і ворона больш не сябравалі. Ой, што гэта за шоргат? Пэўна, падалося. І разам яны больш не гулялі. Таму, дзяўчынкі і хлопчыкі, лепш з сябрамі не сварыцца, а дзяліцца. Ой, хто-небудзь ратуйце! Ай, ратуйте! На допомогу хто-небудь! Кажан, колыханцы! Ты чаго? Я маленький кажанчик, не бойся, вылазь! Не вылезу, вылетаю отсюда, чуешь? Прывітанне, сябры мае! Вашыя крыкі здалёк чуваць, што здарылася? Няня Палінка, як добра, што ты прыйшла! Хутчэй, трымай шкодніка, трымай! Бусік, ты чаго пад сталом сядзіш? І хто ў нас шкоднік? Я шкодник, Полинка! Топа, ты! Я! Ты хіба так можна? Ой, ужо і пажартаваць нельга. Нічога сабе жартачкі, так мяне напалохаў, сэрца ледзь не выскочыла. Просто, Буслик, я хотел дапамагчы табе страх пераадолець. Таму перапрануўся ў гэтага гіднага кажана. Ай-яй-яй-яй, Топачка, хіба можна крыўдзіць гэтых маленькіх жывёл? Гэта ты зараз пра кажана кажаш? Менавіта. Пачакай, Палінка, дык усе ж кажуць, Вось, кажуць, а на самой справе ўсё зусім не так. А як? Ведаеце, яшчэ са старажытных часоў людзі адчувалі страх перад кажанамі. Вось бачыш. А ўсё за чаго? За таго, што яны вядуць начны лад жыцця. А чым кажанам дзень не падабаецца? Вся справа ў тым, што ў іх вельмі слабы зрок, які прыстасаваны толькі да цемры. А я не ведаў гэтага. Але развітыя слых і нюх дапамагаюць ім лётаць і паляваць уначы. Ноччу усё таемнае здаецца жахлівым. І выгляд у мяне такі страшны. Топа, ты зноў! Аднак гэта толькі выгляд. Кажаны зусім не агрэсіўныя, нават бяспечныя істоты. Значыць, не трэба, як Буслік, іх баяцца. Не трэба. Яны самі нас імкнуцца пазбягаць. Да таго ж сілкуюцца яны толькі рознымі казяўкамі. Вось ніколі б не падумаў. Але гэта так, чым і прыносіць вялікую карысць. З'ядаючы шкоднікаў? Уявіце сабе, адзін маленькі кажан за 1 гадзіну можа з'есці каля 600 камароў.
Ого, так ён абжора. А яшчэ кажаны апыляюць некаторыя раслінкі і распаўсюджваюць насенне. Дык яны сапраўдныя працаўнікі? А мы і гэтага не ведалі. Цяпер ведаеце, таму не крыўдзіце гэтых маленькіх жывёл, калі выпадкова сустрэнецеся. Да таго ж некаторыя з іх занесены ў чырвоную кнігу. Няня Полинка, не хвалюйся, мы самі не будзем і іншым не дадзім. Абяцаем! А калі так, давайте глядзець мультфільм. Гледачы ўжо зачакаліся. Давайте. Дякую табе, Полинка, і за цікавы І мультфільм. за размову про кажаноў. Няма за што. А зараз, мае даражэнькія, час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай вам ночы. І салодкіх сноў! Бывайце! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.